Як бы маскоўская і лукашысцкая прапаганда не стараліся нам, беларусам, навязаць ідэю іхняга уяўнага братэрства беларускага і расійскага народа, мы, беларусы, памятаем, што мы стагоддзямі адстойвалі сваё права на сваю свабоду, на сваю культуру і сваю зямлю менавіта ў баях супраць маскоўскіх і ардынскіх войскаў. Роўна 510 год таму у бітве пад Оршаю нашыя продкі спынілі спробу знішчыць нашу нацыю, нашу радзіму і далі адпор маскоўскаму цару і ягонаму рускаму міру. Маскву тады тая бітва нічому не навучыла. І Расія па-ранейшаму спрабуе навязаць нам сваю імперскую ідэю. Але мы па-ранейшаму не хочам быць малодшымі братамі і плаціць сваёй свабодай за іхнюю уяўную стабільнасць. Мы адны з нашчадкаў Вялікага княства Літоўскага. Мы дзеці зямлі беларускай. І пакуль Беларусь застаецца пад прыгнётам крамлёўскай арды, мы не апускаем сваю зброю і застаемся верныя таму зароку, які мы давалі радзіме. Масква будзе знішчана. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!